Кніга паўторанага закону, раздзел 15. У канцы 7-га года рабі дараванне і адзначай гэта наступным чынам. Калі хто даў якую пазыку блізкаму ці брату свайму, то не зможа ён спагнаць, бо гэта год даравання на ўшанаванне Господа. З чужога спаганяй, з суайчынніка і блізкага не будзеш мець магчымасці вымагаць тое, што тваё. Але жабрака не павінна быць у цябе, бо Господ Бог твой будзе дабраслаўляць цябе ў зямлі, якую мае даць табе ва ўласнасць, каб ты ўзяў яе ў спадчыну. Калі толькі будзеш слухаць голас Господа Бога твайго і пільнаваць кожнае прыказанне гэтае, якое сёння я табе загадваю. Бо Господ Бог твой будзе дабраслаўляць цябе, як было абяцана. Ты будзеш даваць пазыку многім народам, а сам ні ў каго не бяры пазыкі. Будзеш валадарыць над многімі народамі, а над табою ніхто не будзе панаваць. Калі адзін з братоў тваіх, якія жывуць у адным з гарадоў тваіх, у зямлі, якую мае даць табе Господ Бог твой, дайшоў да ўбогасці, не закамяні сэрца свайго і не сцісні руку, але адкрый яе перад убогім братам сваім і дай пазыку такую, якая, на твой погляд, яму будзе патрэбная. Сцеражыся, каб не падкралася да цябе нягодная думка. Блізка 7-й год, год даравання. Каб не адводзіў ты вачэй сваіх ад убогага брата свайго, не жадаючы даць яму той пазыкі, якой ён патрабуе. Каб той не прызываў Господа супраць цябе, ды каб не сталася гэта грахом. Але дай яму, і хай не сумуе сэрца тваё, што трэба падтрымаць яго ў нястачы, бо праз гэта дабраславіць цябе Господ Бог твой у кожнай справе тваёй, ды ва ўсім, да чаго прыкладзеш ты рукі. Будуць убогія ў зямлі пражывання твайго. Дзеля таго я загадваю табе, каб ты адкрываў руку дзеля брата твайго, няшчаснага і убогага, які жыве з табою на зямлі тваёй. Калі табе будзе прададзены брат твой, ебрай або ебрайка, і будзе служыць табе 6 гадоў, то на 7-й год адпусці яго на волю. І не дапусці, каб той, каму ты даеш свабоду, пайшоў з пустымі рукамі. Але дай яму на дарогу штосьці з жывёлы тваёй, току твайго і тучні тваёй, якімі дабраславіў цябе Господ, Бог твой. Прыпомні сабе, што і ты сам быў нявольнікам у зямлі егіпецкай, і вызваліў цябе Господ Бог твой, таму вось я цяпер загадваю табе гэта. А ён, можа, скажа: я не хачу адыходзіць, таму што любіць цябе, і дом твой, і добра сябе адчувае ў цябе. Тады вазьмі шыла і пракалі вуха яму пры дзвярах дома твайго. І будзе ён табе служыць заўсёды. Падобна зробіш і з нявольніцай. Хай не будзе табе прыкрым у вачах тваіх, што пускаеш яго на волю, бо ён адслужыў табе на працягу 6 гадоў столькі ж, колькі ты заплаціў бы найміту, і дабраславіць цябе Господ Бог твой ва ўсіх справах, якія ты робіш. Першародных мужчынскага роду, якія родзяцца ў кароў і авечак тваіх, маеш пасвяціць Господу Богу твайму. Не карыстайся ў працы першародным валом і не стрыжы першароднага з авечак. Штогод перад абліччам Господа Бога твайго, у месцы, якое выбера Господ, будзеш спажываць іх ты і сям'я твая. Калі б мела яно якую загану, было кульгавае або сляпое, ці з іншай якой спракудай або немачу, не складай такога ў ахвяру Господу Богу твайму. А ў брамах тваіх спажывай яго. Чысты і нячысты чалавек можа есці іх, як сарну або аленя. Толькі крыві іх не еш, але як ваду вылівай на зямлю.